Паступова я пачаў задумвацца, якое маё месца ў гэтым горадзе на дзіўным плато паміж вычварнымі вяршынямі. Спачатку я задавольваўся сцэнамі гарадскога жыцця, як бесцялесны прывід, які толькі назірае, але цяпер я хацеў далучыцца да яго і вызначыць сваё стаўленне і выказваць сваё меркаванне сярод суворых людзей, якія кожны дзень няспешна размаўлялі на гарадскіх плошчах. Я сказаў сабе, гэта не сон, бо чым я магу даказаць большую рэальнасць таго іншага жыцця ў доме з каменя і цэглы на поўдзень ад злыдзенага балота і могілак на нізкім узгорку, дзе ў паўночнае акно майго пакоя кожную ноч ззяе палярная зорка.